Так все ж таки, вы про что? Откажу! Откажу! Самае цікавае, што тыя, хто арганізуе гэтыя мітынгі, калі. Спакойна! Спакойна! Спакойна, не крычыце! Значит так. Вітаю вас. Мы знаходзімся ў Магілёве, дзе зараз вельмі ажыўленая дыскусія распачалася. Справа ў тым, што да мітынгоўцаў, да ўдзельнікаў сённяшняй акцыі выйшаў Ігар Марзалюк, Вам страшно. Значит, дэпутат беларускага парламента. Значит, Давайте я задам вам вопросы, и вы на них ответьте. Цудоўна. Значит, хлопцы, у каго рэальна ёсць праблемы з дэкрэтам і з зарплатай, я тут, я нікуды не пайду, я буду стаяць вось за той брамай. Падыходзьце, разбяромся на месцы. Не сёння, так заўтра. Гэта першае. І другое. Памятайце, што Беларусь адна. Правильно. Беларусь адна. І няма чаго нам з вамі дзяліць. Гэта вы там. Не надо. Так не топчите ее. Освободите Максима. Дзень добры, прамая трансляцыя тэлеканала Белсат. Давай. Пачакайце. А я не ўцякаю. Ну. Што вы хацелі сказаць сённяшнім удзельнікам акцыі? Што вы, з чым вы звярнуліся да Ну іх? давайте. Я ваша прапанова. Моя прапанова простая. Ну, вообще тут попросту люди любят покричать. Адэкватна ацэньваць сітуацыю сёння. Дзеянне дэкрэта прыпынена? Прыпынена. Былі памылкі? Каласальная колькасць. Была дурасць. Каласальная была дурасць. Помолчите, я не з вамі зараз размаўляю. А с кем вы разговариваете? Мараторый накладзены зараз? Накладзены. Выплаты прыпынены? Прыпынены. А чаму павінен ён цалкам быць адменены? Ён павінен быць адменены у дачыненні да тых людзей, якія пацярпелі то. Безумоўна, адпраўлялі лісты шчасця тым, хто пра это праўда. І за гэта Міністэрства падаткаў і збораў павінна папрасіць прабачэння ў людзей. Гэта частка праўды. Ёсць другая частка праўда. Ёсць людзі, я не кажу пра тут пра тых, хто гарапашнікаў, якія са сваіх прысядзібных палеткаў жыве. Не кажу пра тых людзей, якія рэальна не маюць заробку. Я кажу пра тых людзей, якія дзесяцігоддзямі не плацяць падаткі. Разумееце? І чаму я павінен плаціць, а яны не павінны плаціць? Таму здаровае зерне ёсць. У чым дурасць? Дурасць у тым, што не было базы дадзеных. Дурасць у тым, што адбылося бездарнае, тупое выкананне. Вот в этом проблема. Але калі казаць пра сутнасць дэкрэта, то ён правільны на самай справе. Это моя пазіцыя. Это першае. Другое. Дэкрэт гэты часовы. І мы будзем нармальна працаваць. І, дарэчы, 25 сакавіка, я не хочу просто гаварыць зараз, дэпутаты Палаты прадстаўнікоў внеслі некалькі старонак заўваг. І я думаю, што большасць людзей, якіх вывела ў свой час і крыўда на гэты дэкрэт на этой вуліцы, атрымаюць поўную сатысфакцыю. 20. Я не хочу забегаць уперад, але 25 сакавіка это будзе зроблена. Ну і самае важное, калегі, думаю, давайте думаць пра сваю радзіму, пра сваю краіну. У 2010 годзе правакатары зрабілі ўсё магчымае і немагчымае, каб Беларусь як мага даўжэй адышла ад Еўрасаюза. Зараз у нас нармалізуюцца адносіны з Еўропай. Калі вы такія еўрапатрыёты і все астатняе, думайце, што вы робіце. Вам патрэбна страта тэрытарыяльнай цэласнасці. Заткнись! Где зарплата? Так, калі мы кажам пра заработную плату, калі мы ка... Чакаць, самае сме... С- Сам... У мяне вялікая зарплата.